Добрый дзень, паважаныя наведвальнікі! Мы рады вітаць вас у нашым музею міру, працы, гонару. Экспонаты нашага музею дапамогуць вам акунуцца ў атмасферу жыцця гарадскіх жыхароў Беларусі 19-20 стагоддзя. Вам цікава даведацца пра 3 прычыны зазірнуць у наш музей. Першая прычына – гэта веды. Тут вы атрымаеце веды пра гісторыю тагачаснага горада. Наш музей прапануе вялікую колькасць інфармацыі па гісторыі, культуры і многіх іншых тэмах. Наведаўшы наш музей, вы абавязкова пашырыце свой кругагляд і папоўніце свае веды па розных тэмах. Музей – гэта выдатная база для правядзення урокаў па гісторыі, літаратуры, а таксама да даследчай дзейнасці. Прычына – гэта гонар за культурную спадчыну нашага народа. Гэта своеасаблівае культурнае узбагачэнне. Наведванне музея дазволіць зразумець сувязь часоў, даведацца пра побыт і традыцыі продкаў, што садзейнічае фарміраванню пачуцця дачынення да нацыянальнай гісторыі. А гістарычны экскурс па старонках памяці павінен стаць сімвалам павагі да гераічнага мінулага і напамінам пра важнасць захавання памяці ў сэрцах маладога пакалення, асабліва калі апавядаецца пра адзін з найбольш жахлівых перыядаў беларускай гісторыі – пра вялікую айчынную вайну. Трэцяя прычына – гэта тое, што музей валодае сапраўды неабмежаваным патэнцыялам маральнага, патрыятычнага, грамадзянскага выхавання, бо з'яўляецца плёнам агульных намаганняў сумеснай творчасці вучняў і настаўнікаў. Мы імкнемся ствараць умовы, каб музей не толькі захоўваў і паказваў, але і забяспечваў актыўную пошукавую дзейнасць для стварэння новых экспазіцый. Сардэчна запрашаем у наш музей!